Кожны дзень на мяжы для мяне гэта адказнасць, павага і чалавечнасць. Адкуль у мяне гэта? Я вырасла на традыцыях, дзе важна не толькі слова павінна, а і па-чалавечы. Традыцыі – гэта мой унутраны компас. У нашай сям'і памятаюць карані, падтрымліваюць, дзякуюць, берагуць гісторыю. Мая індывідуальнасць – гэта баланс. Я не хаваю сваіх вытокаў, але думаю сучасна. І ў гэтай працы я знаходжу сябе. Быць карыснай, сумленнай і уважлівай. У гэтым мне на дапамогу прыходзіць бабуля. Яна шануе родныя традыцыі, і адна з іх атрымліваецца лепш за ўсё. Гэта гатаванне. Бабуля любіць рыхтаваць, і з дзяцінства вучыла мяне таксама рыхтаваць разам з ёй. Разам з гатаваннем бабуля заўсёды распавядае гісторыі пра яе сям'ю, як было непроста ў яе дзяцінстве, але яны справіліся. На працы я заўсёды памятаю, за паперамі людзі. Таму я гляджу уважліва, але з павагай. Я ўмею быць строгай, калі трэба, і падтрымліваючай, калі чалавек трымаецца за сваю надзею. З годнасцю ў форме, з гонарам на мяжы, з прыгажосцю для людзей.